панцэнтры быў скандал. Северынец ім сказаў, што яны марксісты, гей-сатанисты. Подожди, постой, акстись. Кто там гей, а кто марксист? І ў якім пянцэнтры, і ў якіх працэнтах? Пэнцэнтр. Пэнцэнтр. Что это такое? Пэнцэнтр. Пэнцэнтр. Что это за центр У такой? пэнцэнтры быў скандал. Северынец ім сказаў, што яны ўсе здрайцы і хрыстапрадаўцы. Подожди, не понял я, что за ситуация. Чему хиджи котлеты у пянцэнтры гэты? Пэнцэнтр. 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 Дык якія вынікі? Северынца выгналі. Не пайшло адразу, дык з другога разу. Пэнцэнтр. Пэнцэнтр. Непонятный какой-то. Пэнцэнтр. Страще тебя. Пэнцэнтр. Короче, ничего не понятно.